На Белсаці навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Намесніка кіраўніка справамі Лукашэнкі Дмітрыя Рыбко будуць судзіць за карупцыю. Пра гэта стала вядома крыніцам выдання «Наша Ніва». Паседжанне адбудзецца 13 лютага ў Ленінскім раённым судзе Менску. Працэс будзе закрытым. Разам з Дмітрыем Рыбко на лаве падсудных будуць бізнэсоўцы Віталій Віннічак і Олег Хамутоўскі. Абвінавачанне ў шэраг, дача і атрыманне хабару, у тым ліку асабліва буйным памеры, перавышэнне службовых паўнамоцтваў і злоўжыванне ўладаю. Агулам 5 крымінальных артыкулаў. Гэтак чыноўніку можа пагражаць да 15 гадоў пазбаўлення волі. Дмітрый Рыбко прапрацаваў у сістэме кіравання справамі Лукашэнкі 20 гадоў. Пра затрыманне чыноўніка стала вядома летась у студзені. А ў чэрвені 2024 года Лукашенко назваў Рыбко хабарнікам, на якім няма дзе ставіць кляйма. Асабістыя рэчы беларускай добраахвотніцы Марыі Зайцавай, што загінула ва ўкраіне, перадалі ў музей вольнай Беларусі ў Львове. Шаўроны, ляльку і лісты Львоўскаму музею «Вольная Беларусь з Украінай у сэрцы» перадалі пабрацімы з другога інтэрнацыянальнага легіёна. Марыя Зайцава загінула 17 студзеня пад Пакроўскам. Пра ейнае пахаванне дагэтуль не паведамлялася. Марыі было 24 гады. Дзяўчына далучылася да абаронцаў Украіны пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі. 9 жніўня 2020-го падчас мірных акцыяў пратэсту ў Беларусі каля дзяўчыны выбухнула святло-шумавая граната. Пасля гэтага Марыя займела праблемы са слыхам і парушэннем маторыкі рук. Паветраныя сілы ЗСУ апублікавалі доказы таго, што удар па інтэрнаце ў Суджы Курскай вобласці Расіі напярэдадні нанесла расійская армія. У выніку там загінула прынамсі 4 асобы, яшчэ 4 атрымалі раненні. Гэтак армія Украіны апублікавала скріншоты з сістэмы «Віраж-планшет» з палётам расійскай кіраванай авіабомбы. На ім бачны лятак, кірунак і траекторыя палёту кабу, то бок авіяцыйнага боепрыпасу. Атака на аб'ект адбылася 1 лютага. У выніку 95 асобаў апынуліся пад заваламі. У школе-інтэрнаце ў Суджы сярод іншых былі размешчаныя людзі, якія не маглі эвакуявацца па медычных прычынах і атрымлівалі гуманітарную дапамогу, у тым ліку ад украінскага боку. Міністэрства абароны Расіі ж заяўляла, што па аб'екце нанеслі ракетны ўдар украінскія сілы. Лічба загінулых у выніку расійскага ўдару па Палтаве павялічылася да 12 чалавек. Пра гэта паведаміла абласная ваенная адміністрацыя. На месцы трагедыі працягваюць аварыйна-ратаўнічыя працы. Ракета трапіла ў жылы дом у Палтаве раніцай 1 лютага. У 5павярховіку цалкам разбурыла пад'езд. Кватэры з 1 па 5 паверху ім знішчаныя. И сын, невестка и внучка здесь. Все втроем погибли. В одну секунду. Палтава толькі адзін з гарадоў, што трапілі пад камбінаваны расійскі абстрэл напярэдадні з выкарыстаннем ракетаў і дронаў. Выключэнне Украіны з перамоўнага працэсу аб спыненні вайны было б вельмі небяспечным, заявіў Уладзімір Зялensкі. Паводле украінскага прэзідэнта, за стол перамоваў з Расіяй і ЗША мае сесці Украіна і прадстаўнікі Еўразвязу. Паводле Зяленскага, Расія не хоча ўдзельнічаць у перамовах аб спыненні агню ці абмяркоўваць саступкі. Іх Крэмль трактуе як пройгрыш. У той час, калі расійскія войскі маюць перавагу на полі бою. Заява прэзідэнта Украіны прагучала пасля таго, як Дональд Трамп у пятніцу паведаміў, што ягоная адміністрацыя вядзе перамовы з Масквой адносна магчымага спынення вайны. Хто менавіта з ягонай адміністрацыі вядзе перамовы, амерыканскі прэзідэнт не сказаў. Кітай, Канада і Мексіка адказалі Трампу. Краіны ў тым ліку паабяцалі ўвесці пошліны на імпарт з ЗША. Гэтак прэм'ер-міністр Канады Джастин Трудо абвясціў аб увядзенні 25% тарыфу на амерыканскія тавары. Прэзідэнт Мексікі паабяцаў, што ўвядзе ў адказ як тарыфныя, так і нетарыфныя захады, пакуль без падрабязнасцяў. У Кітаі паабяцалі падаць пазоў у сусветную гандлёвую арганізацыю супраць ЗША за неправамерныя метады працы. У суботу прэзідэнт ЗША Дональд Трамп абвясціў аб увядзенні 25% тарыфу на тавары, якія імпартуюцца у ЗША з Канады і Мексікі, а таксама 10% тарыф на канадскія энерганосьбіты. Усе тавары з Кітаю таксама абкладаюцца 10% тарыфам. Дубайскі шакалад беларускай вытворчасці. Кандытарская фабрыка «Камунарка» паведаміла аб пачатку выпуску знакамітага ласунку. Знайсці навінку ў крамах можна будзе ўжо ўвесну.
Пастаўкі шакаладу найперш запланаваныя ў фірменныя крамы-фабрыкі, пасля чаго паступова пачнецца продаж і ў іншых гандлёвых кропках краіны. Прадукт абяцаюць рабіць уручную. Арыгінальны дубайскі кандытарскі выраб робіцца з малочнага шакаладу, ніцяў турэцкага цесту катаіфі, фісташкавай пасты на базе белага шакаладу, зялёнай гарбаты матча і сметанковага масла. Гаспадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграме. QR-код на вашых экранах. Падпісвайцеся на канал, калі вы жывяце не ў Беларусі, каб быць у курсе апошніх падзеяў разам з Белсатам. У мяне на гэтым уся інфармацыя. Зычу добрага дня. Да сустрэчы.